Змест гэтага дапаможніка адпавядае вучэбнай праграме і вучэбнаму дапаможніку Свірыдзенка 2024 года выдання. У кожнай тэме заданні рознага ўзроўню складанасці, на засваенне і замацаванне вучэбнага матэрыяла, на развіццё арфаграфічнай пільнасці, звязнай пісьмовай мовы. Праз тэксты выдання вучні змогуць пазнаёміцца з гарадамі і мястэчкамі Беларусі, са славутымі дзеячамі, што дапаможа выхоўваць пачуццё патрыятызму. Матэрыял дапаможніка прапануем выкарыстоўваць у якасці дамашніх заданняў для паўурочнага замацавання, як дыдактычны матэрыял на уроках для арганізацыі індывідуальнай работы навучэнцаў, на факультатыўных і платных занятках.